Э, Давайте паглядзім гэты фотаздымак і разам зараз Посмеемся. пасмеемся над ім. Так, на фотаздымку у нас чыноўнікі сельскагаспадарчыя, сам Лукашенко і камбайнёры. Гэта пераможцы вось этого спаборніцтва, якія атрымалі падарункі, у тым ліку машыны. Давайте палічым, колькі тут чыноўнікаў. 4 чыноўнікі, Лукашенко і 3 камбайнёры. Я гэты фотаздымак пабачыў у стужцы на Фейсбуку у Валера Карбалевіча, вядомага палітолага. Дмітра, твой каментар. Вот што з гэтым рабіць? Ну, тут можна ўвогуле конкурс на лепшы подпіс прыдумваць. Напрыклад, 4 чыноўнікі і Лукашенко, да, перафразуючы назву класічнага фільма. Тут увогуле, але просто паглядзець на гэтыя твары, да, вось як выглядаюць камбайнёры і як выглядаюць чыноўнікі. Камбайнёры яўна больш худыя, чыноўнікі адкормленыя. Але мне вось здаецца, на гэтым здымку і ёсць адказ на пытанне, чаму у Лукашэнкі праблемы з сельскай гаспадаркай. Таму што чыноўнікаў больш, чым камбайнёраў. Вось калі іх всіх загнаць в камбайны, то, можа быць, праблема і вырашыцца. Вот ты уяўляешся, што в Польше, напрыклад, ці дзе-нибудь у Францыі такая колькасць сельскагаспадарчых чыноўнікаў? Я ўвогуле не ўяўляю сабе, што ў Польшы ці ў Францыі будуць займацца вырошчваннем пэўных сельскагаспадарчых культураў пры такой рэнтабельнасці. Вот якраз такі у майго аднаго знаёмага, які займаўся сельскай гаспадаркай, калі ён размаўляў з французамі, і яны запыталіся, а якая у вас ураджайнасць там пшаніцы з гектару? І калі ён адказаў, то французы зрабілі вялікія вочы і запыталіся, пачакайце, а навошта вы яе тады садзіце? Гэта ж не проста ніяк у жыцці немагчыма, каб гэта было рэнтабельна. І гэта не рэнтабельна, улічваючы тое, што яшчэ пшаніца ж кепскай якасці. Гэта ж кармавая там не для людзей. Але не, яны мэтанакіравана спрабуюць кожны раз вынайсці ровар. То бок не закупаць пэўныя культуры там, дзе іх можна закупіць і, скажем так, якасна сваю сельскую гаспадарку на іншы ўзровень перавесці. Не, патрэбна, карацей, каб была гэтая савецкая гаспадарка, каб быў гэты план. Зараз жа ўвогуле ёсць цудоўны іхні план, напрыклад, працягваць меліярацыю. Калі ва ўсім свеце, ва ўсім цывілізаваным свеце людзі думаюць наадварот, як вернуць гэтыя балоты, як вернуць ваду, таму што гэта ж таксама крыніца пітнай вады, якая вельмі дарагая. Лукашысты думаюць, як ваду знішчыць. Так, а сёлета мы все бачылі здымкі, як выглядае Припять. Так, я як асоба, яка выросла на Припяці, ездила на рыбалку з дзедам. І я таксама. Это просто шок. Там амаль што няма вады, куды гэта вада. Гэта ўсё вынік гэтай савецкай машаровскай меліярацыі. Ну, а, Дмітрий, у нас час застаецца толькі, я думаю, што павіншаваць камбайнёраў, таму што все-таки яны добра папрацавалі, і гэтыя машыны Белджы яны атрымалі заслужана.